Просим Духа Святого, как открывал наши сердца на Божие Слово, которое является таким покармом, стравою для нашей ежею, для нашей души. Как мы насычались этим словом, как это слово, как доброе зерне, падало на добрую хлебу наших сердца. Потом, как принесла добрый плен у нашем житті, у нашем навертанні. Сёння ўжо перад апошні дзень, заўтра апошні дзень, скончыцца пілігрымка, прыйдзем у Буцлаў. І ўжо сёння можна думаць сабе, што астанецца, што я выношу з гэтай пілігрымкі, што я вынесу з гэтай пілігрымкі. Увесь час вядзе нас да Бога святы Францішак. Ён, калі пачуў словы «Ідзі, адбудуй мой касцёл», гэтыя словы прыняў як дэвіз свайго жыцця і прысвяціў усё сваё жыццё будаванню ці адбудове касцёла Божага. Чарговы дзень нашых рэкалекцый у дарозе, паслухайце, калі ласка, слова з Евангелія паводле святога Лукі. Пасля гэтага Езус вызначыў яшчэ 72 і паслаў іх падвое перад сабою у кожны горад і месца, куды сам меўся прыйсці. І кажа ім: жніво сапраўды вялікае, ды работнікаў мала. Таму прасіце гаспадара жніва, каб работнікаў паслаў на жніво сваё. Ідзіце, вось я пасылаю вас, як ягнят сярод ваўкоў. Не бярыце ні калаты, ні торбы, ні сандаляў, і ў дарозе нікога не вітайце. І ў які б дом не ўвайшлі, скажыце: супакой гэтаму дому. Калі будзе там сын супакою, то на ім спачне ваш супакой. Калі ж не, то вернецца да вас. Заставайцеся ў тым доме, ешце і піце, што ёсць у ім, бо работнік заслугоўвае платы сваёй. Не пераходзьце з дому ў дом. Калі прыйдзеце ў які горад і прымуць вас, ешце, што вам пададуць, аздараўляйце ў ім хворых і кажыце ім: наблізілася да вас валадарства Божие. Калі прыйдзеце ў які горад і не прымуць вас, то выйдзеце на яго вуліцы і скажыце: нават пыл гэтага горада, які прыліп да ног нашых, атрасем. Аднак ведайце, што наблізілася да вас валадарства Божие. Кажу вам, што Садоме ў дзень той будзе лягчэй, чым гораду гэтаму. Дорогие браты і сёстры, на працягу гэтых дзён Пан Езус вёў нас, вядзе нас крок за крокам. Першы дзень мы пачулі яго голас, які кліча чалавека па імені, кожнага з нас. Вельмі асабіста, вельмі глыбока, вельмі пяшчотна. Бог запрашае кожнага з нас, каб мы пайшлі за ім. Гэтае запрашэнне на розных этапах нашага жыцця мы па-рознаму ўспрымаем. Але падчас гэтай пілігрымкі асаблівым чынам хочам пачуць, як гэтае слова «Ідзі і адбудуй мой касцёл» так кранаецца да кожнага з нас. Не калі да святога Францішка, але менавіта сёння. Сёння, тут і цяпер Бог кліча і захочвае мяне: «Ідзі і адбудуй мой касцёл». У другі дзень мы адкрылі неабходнасць навяртання нашых сэрцаў. Адбудова касцёла пачынаецца ад адбудовы сэрца. Тое, што руйнуе касцёл, гэта грэх. Грэх абыякавасці, грэх ляноты, пра іх мы разважалі. І кожны іншы грэх, які разбурвае Божую справу ў нас. Споведь, паяднанне – гэта адбудаванне. Дух Святы адбудоўвае тое, што грэх у нас руйнуе. І таму першым крокам, каб выканаць гэтае заданне, гэтую місію, з'яўляецца распачаць ад свайго сэрца, навярнуцца, прызнацца да граху, аддаць грэх Богу, прыняць Божую міласэрнасць. Вчора мы разважалі пра агійства касцёла. Калі мы чуем словы «Ідзі і адбудуй мой касцёл», то зразумела, не зробім гэта ў адзіночку. Гэты заклік ён скіраваны да цэлай супольнасці, бо касцёл гэта мы.
Люди охрещенные у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. І треба нам прийняти всі намагання, як сапраўды будувати адзінства, бути будівниками адзінства. В сім'ях наших, у наших супольностях, у наших парафіях, таким чином ми відбудовуємо наш костюм. Сьогодні Слово Боже ставить перед нами торгове питання. Що ти зробиш, коли вернешся додому? Що стане тим знаком перемены твоего сердца? Иди и отбудуй мой костюм. Можна пригожа вислухати усі науки, реколекції, прийти в Буслав, побити там, помолитися, і нічого не поміняється. Але ми не хочемо, щоб так було, тому сьогодні у передапошній день особливим чином хочемо пошукати, відкрити, зрозуміти ті конкретні справи, заклики, накерунки, що ми можемо зробити, каб сапраўды улучшыцца ў гэтую справу адбудовы касцёла. Кожныя рэкалекцыі не закончваюцца апошняй канферэнцыі. Яны маюць свой працяг. Працяг у нашым жыцці. Яны заканчваюцца тады, калі чалавек пачынае жыць тым, што пачуў. Можам сёння ўжо падумаць, што я пачуў падчас гэтай нашай супольнай дарогі. Якое слова, може, який роздум, яка думка застається в моїм серці, що пойде со мною у мою штоденність. Сьогодні день, коли ми про це розважаємо. День, коли ми приймаємо рішення, що сапраўды хочу поміняти своє життя. І це не тільки жадання, це вельми конкретні справи. У Біблії кожна зустріча з Богом заканчивается миссией. Авраам был покликанный и посланный. Моисей так само был покликанный и посланный. Пророк Исаия был покликанный и посланный с конкретной миссией. Апостолы, которых Иисус клича, и они так само были запрошены, как побыть Христом, а потом Христос их посылает. И сегодня в Евангелии мы чуем про інших, без имени написанных в учнях, которых Иисус так само клича и посылая их на миссию. Идите, научайте все народы. Идите, несите мой супокой. Это моя миссия. Христианство николи не было религией назиранников. Христианство – это религия учнев, миссионеров. Гэтае слово сёння асаблівым чынам хочам пачуць і прыняць вельмі асабіста. Я вучань-миссионер, которого Христос посылает с конкретным заданием. Человек, который сапраўды сустрэўся с Христом, не может покинуть гэтую сустрэчу только для себя. Это было непаважна, можно сказать, часами нават и эгоистично. Добра, супер, я познал Христа, Христос докрануўся до моего сердца, перамяніў мяне, напоўніў мяне. Я вельмі рады, узнёслы настрой, прыгожыя пачуцці, але калі трымаю гэта толькі для сябе, то я яшчэ не зразумеў, чым ёсць любоў, чым ёсць спатканне з Богам і сапраўдная місія. Любоў заўсёды імкнецца дзяліцца сабою, не трымае дабрыні, ласкі толькі для сябе. Иисус пришел, как усім нам дать збавление. Кожны з нас покликаны, как быть учнем миссионера. Глядим мы на приклад святого Францишка. Святый Францишек отказал Богу так: «Иди и отбудуй мой костел». И он, конечно, мог отмовиться. И он мог сказать: «Я не здольный, я не маю ведаў, я не маю сродкаў. Няхай гэта зробіць, можа, нехта іншы». Але ён адразу сказаў Богу так. І гэта не былі толькі словы, але перш за ўсё гэта было жыццё. Гэта было канкрэтнае дзеянне. Канешне, на пачатку не зразумеў глыбока, пачаў сабіраць ахвяраванні, прыносіць камяні, паразмаўляў з пробашчам касцёла Сан-Дам'яні. І кажа: «Бог паклікаў мяне, запрасіў, каб я адбудаваў гэты касцёл».
Franciszek potrzebował czasu, Ducha Świętego i rozdum, aby zrozumieć, że Bóg chce odbudować wieść Kościół, odbudować styl swojego życia. Franciszek odkazuje Bogu w swoim życiu. Przez Jego Bóg zmienia historię. Przez одного człowieka, który powierzył, doверил się, który tak samo życiem swoim pokazał, że dla Niego to ważne, istotne. Bóg zmienia historię. Historię Kościoła, która, jak wy czuli, wydaється wtedy szła do zaniepadku. Tradycji, wiery, wierności, świętości. A teraz все to zaczyna odrodzаться. Boga postawił na pierwsze miejsce. Odeszł od siebie swojej. Odeszł od tego, co nie robiło jego świętym i szczęśliwym. Пошел за Богом. Пошел у невідомое, не ведаючи, куди іде. І не ведаючи, куди Бог його доведе. Але з довіром, коли іду за Богом, гэты шлях правильны. Гэты шлях доведе мяне до сапраўднага шчасця. Цікава, што Бог амаль заўсёды выбірае слабых людзей. Калі паглядзім на гісторыю біблійных герояў, czy tak samo świętych, jak my кажем, wielkich świętych, to zawsze to byli słabe ludzie. U różnych wymiareniach. Moisiej, którego Bóg poklikał, miał problemu z mową. I on był po prostu zaikał się. Piotr, skala, i on bał się. Był wielmi bojaźliwym człowiekiem. Paweł, wielki apostol, misjoner, na początku był переследником Kościoła. I on Kościół переследовал. Ale Bóg dzielnicze przez nich. Dzisiaj można сказать, kto ж ja taki. Czy naprawdę Bóg mnie wybieraje? Słaby, grzeszny człowiek, niczego nie wiedаю, niczego nie umieju, ale mentalita ciebie Bóg klicza, aby ty odbudował Jego Kościół. Nie тому, że ty doskonały, ale тому, że ty robisz siebie dostępnym Panu Bogu. Ці сапраўды так ёсць. Ці сапраўды хачу сябе зрабіць даступным Пану Богу, каб Бог ува мне і праз мяне дзейнічаў. Пане, учыні мяне прыладаю твайго супакою. Гэтыя словы малітвы святого Францішка мы ўжо чулі. Яшчэ, можа, пачуем падчас нашага вандравання. Пане, учыні мяне прыладаю. Może wydaється, що гэта неяк прыніжае мою годнасць, але сапраўды, калі чалавек аддае сябе ў рукі Пана Бога, то ён узвялічаны, таму што ведае, што ў гэтых руках бяспека і ў гэтых руках поўнае шчасце. Самая вялікая спакуса падчас распазнання і здзяйснення гэтай місіі адкласці гэта на потом. Калі Бог кліча чалавека, вельмі часта ўзнікае адна думка. Яшчэ крыху пачакаю. Сёння першы чацвер месяца, дзень малітваў, таксама абновы, паклікані да жыцця святарскага, манаскага. І добра ведаюць тыя, каго Бог паклікаў, чи, можна сказаць, тыя, которые адказалі на гэтае Божае пакліканне, што гэты адказ не заўсёды быў такі адразу. Человек задумывается, человек шукае, метусіцца і адкладае. Напэўна, напэўна, мяне Бог кліча. Можа, потым яшчэ пачакаю, яшчэ нейкім чынам распазнаю. А можа, мне толькі падавалася. Трэба нам заўсёды звярнуць увагу на тое, што Бог дае гэтае пакліканне і кліча на сёння, тут і цяпер. І кажа потым, пазней. Але клапоціцца пра касцёл сёння, у гэты дзень. Пачну больш маліцца пазней. Цяпер на пілігрымцы так, дам сябе ўсё, але потым, як зноwu вярнуся да сваёй руціны, і можа, калісьці пазней зноwu пачну маліцца. Пачну змяняць сваё жыццё, бо пазнаў свае заганы, добра паспавядаўся, лёгка мне цяпер у сэрцы, але пазней, цяпер яшчэ маю час. Пайду за Христом пазней, адчуваю ў сэрцы, што Бог кліча мяне, менавіта мяне. Пакінь усё, ідзі за мною. А я баюся, перакладаю на потым.
Євангелія заўсёды кажа сёння. У Бога ёсць адзін час. Гэта сёння. Псальміста кажа так: сёння, калі пачуеш яго голас, не рабі жорсткім свайго сэрца. Сёння хочам пачуць голас Хрыста. Сёння хочам адкрыць свае сэрцы на Божае дзеянне. Паддацца, аддаць сябе ў рукі Пана Бога. Ласка Божая дзейнічае сёння. Навяртанне адбываецца сёння. Не заўтра, не калі-небудзь. Падумаем, ці не адкладаю я гэтай сапраўды важнай справы ў сваім жыцці. Бывае так, што не толькі месяцамі, гадамі адкладаем. Гэта наша адказнасць за час, который дае Пан Бог. Гэты час ужо ніколі не вернецца. Гэты час асаблівы. Хочам сёння прыняць у сваіх сэрцах гэтае рашэнне. Сёння, Пане Езу, гавару табе так. Касцёл будуецца праз звычайных людзей. Часам нам здаецца, што вялікія справы робяць толькі вялікія людзі. Гісторыя касцёла паказвае інакш. Касцёл аднаўляецца праз людзей, якія былі простымі і вернымі. Простымі і вернымі. Праз маці, якая вучыла дзяцей маліцца, праз святара, які верна служыць у сваёй парафіі, праз сястру законную манахіню, якая даглядае хворых, верна выконвае сваю місію, праз чалавека, які жыве сумленна, выконвае свае абавязкі. Менавіта так Бог стварае сваё валадарства. Не праз сенсацыі, а праз штодзённую вернасць. Калі адказваем сабе на пытанне «як?», распачаць ужо сёння, перш за ўсё пастанаві «хачу быць верным». Верным у выкананні сваіх абавязкаў. Часам людзі мараць змяніць свет, сапраўды. Хочацца, каб свет быў лепшы. Дзе, ад чаго распачаць? Бог пытаецца, ці змяняеш ты сваё бліжэйшае асяроддзе. Першае месца нашай місіі – гэта нашыя сем'і. Сёння гэта асаблівым чынам хочам пачуць і зразумець. Часамі выдаецца так, паспрабую быць такім вучнем, місіянерам, которого Бог паслае в маім асяроддзі, у школе, там, дзе вучуся, там, дзе працую. Задалёка пайшоў. Вярніся у сваю сям'ю. Гэта першае месца місіі. Там трэба распачаць гэтую Божую справу. Менавіта там мы вучымся любіць. Там мы вучымся прабачаць. Там мы таксама вучымся служэнню, служыць. Каб любоў была дзейснай, не толькі тэорыяй, але практыкай нашага жыцця. Калі ў сям'і пануе любоў, касцёл ужо становіцца мацнейшым. Калі бацькі моляцца разам з дзецьмі, касцёл ужо аднаўляецца. Калі муж і жонка вучацца прабачаць адзін аднаму, касцёл ужо будуецца. Простыя, малыя справы. Але яны вялікія. Вялікія сваёй прастатой і вялікія сваімі заклікамі. Гэта штодзённасць, якой ніхто іншы не ўбачыць, але бачым мы, тыя, которые ствараем нашу супольнасць і наш касцёл. Другім месцам адказнасці за будаванне касцёла і за аднаўленне з'яўляецца мая супольнасць і мая парафія. Езус сёння кліча іншых 72 вучняў. Не ведаем іх імён, і гэта вобраз усіх тых, хто не з'яўляецца, скажу, такімі афіцыяльнымі служыцелямі ў касцёле. Гэта ўсе вернікі, которых Бог кліча. Не толькі, каб былі пасіўнымі удзельнікамі і гледачамі, але сапраўды актыўнымі будаўнікамі сваіх супольнасцей парафіяльных. Часамі, можа, крытыкуем парафію сваю супольнасць, бо бачым, што не ўсё добра, не ўсё так, як трэба. Лягчэй заўважыць недахопы, крытыкаваць. Але сёння хочам паставіць сабе важнае пытанне.
Што я раблю для сваёй парафіі? Што я раблю для сваёй супольнасці? Вельмі канкрэтна, вельмі намацальна. Кожны чалавек мае дар. Хтосьці можа дапамагаць у літургіі, хтосьці працаваць з моладдзю, хтосьці наведваць хворых, хтосьці падтрымліваць матэрыяльна, хтосьці проста ці не проста маліцца. Кожны у касцеле мае сваё месца. У касцёле няма непатрэбных людзей. У касцёле, у маёй супольнасці, у маёй парафіі няма непатрэбных людзей. Ці я адчуваю сябе патрэбным? Можа, часамі так ёсць, што адчую сябе патрэбным, калі прыйдзе свята, сястра і запросіць. Не заўсёды так будзе. Вельмі важна, каб мы пачулі сёння гэты заклік, ты сам выйдзі з нейкай ініцыятывай. Пастарайся на меру сваіх магчымасцей распазнаць, у чым ты можаш збудаваць свой касцёл. І сам выйдзі. Не чакай, калі папросіць цябе чалавек, бо сёння просіць цябе сам Бог. Ідзі і адбудуй мой касцёл. Кожны патрэбны, кожны мае сваю місію. Больш таго, кожны з нас будзе адказваць перад Богам за час, за тыя таленты, якія даў нам Пан Бог. Усё гэта мы маем, але вельмі часта ўсё гэта закопваем у зямлю, час праходзіць, а нічога добрага не робіцца. І хай гэтыя разважанні дапамогуць нам сапраўды прыняць нейкую пастанову, адкрыць той абшар нашай дзейнасці будавання касцёла, каб сапраўды быць актыўнымі, жывымі камянямі у гэтым хрыстусовым целе. Сучасны свет чакае сведкаў надзеі. Добра разумеем, што місія – гэта сям'я, парафія, але таксама той свет, у якім мы жывем. Ходзім на працу, у школу, ва універсітэты, спатыкаемся з іншымі людзьмі. Не заўсёды гэта людзі той самай веры, тых самых перакананняў, часамі зусім наадварот. Мы жывем у часах вялікай непэўнасці, і страх прад будучыняй таксама часамі напаўняе нашыя сэрцы. Не ведаем, як гэта будзе, як зрабіць, каб было добра. Але з іншага боку, сёння чуючы словы Хрыста, гэтага закліку, хочам быць сведкамі надзеі. Хрысціянін павінен быць чалавекам надзеі. Калі ты напоўніўся вераю, калі жывеш Божай любоўю, то ў сэрцы ўзнікае надзея. Перад тымі цяжкімі заклікамі, которые сёння ў нашым свеце, размаўляем пра сітуацыю, которая адбываецца ва ўсім свеце, пра войны, непэўнасць, пра сітуацыі розныя палітычныя, унутраныя, знешнія, таксама пра будучыню сваю, дзяцей сваіх. Часамі няма адказаў на гэтыя пытанні, як будзе далей. Але калі ты чалавек веруючы, у сэрцы заўсёды павінна быць надзея. Святы Пётр пісаў: «Будзьце заўсёды гатовыя даць адказ кожнаму, хто патрабуе ад вас справаздачы аб надзеі, што ёсць у вас». Гэта значыць несць у сэрцы супакой, так як мы чулі ў Евангеліі. Хрысціянін, вучань-місіянер, не можа заражаць іншых непакоем. Не ведаю, як будзе. Альбо калі глядзім на нейкую сітуацыю, то я хрысціянін не магу сказаць, усё будзе кепска. Дзе твоя надзея? Дзе Бог? Дзе давер Пану Богу? Свет не чакае ад нас песімізму. Свет чакае людзей, якія вераць, што Бог дзейнічае. І гэта моя місія. Гэта маё сведчанне. Людзі, якія маюць глыбокую надзею, гэта місіянеры, которые, уваходзячы ў свае асяроддзі жыццём сваім, распавядаюць, паказваюць іншыя гарызонты, кажуць, што калі па-людску можа не відаць гэтай надзеі, Бог, который побач, ён заўсёды яе дае. Людзі, которые паказваюць, што добро заўсёды перамагае, яно мацнейшае за зло. А можа, мы ўжо ў гэта перасталі верыць. Сёння той асаблівы дзень, калі хочам аднавіць веру ў добро, веру ў Божую моц, веру ў Божую міласэрнасць.
калі сапраўды жывеш па-божаму, калі дазваляеш, каб Бог у табе дзейнічаў і цябе перамяняў, калі дазваляеш, каб Божая міласэрнасць цябе ачышчала, то будь сведкам, распавядай, расказвай, што Бог для цябе робіць. А іншыя можа убачыць гэтае святло, гэтае сведчанне і павераць. Можа не адразу у Бога, але павераць у добро, атрымаюць надзею і сапраўды будуць саўдзельнікамі супакою. Не ўсе павераць, так як мы чытаем у Евангелі сёння, Христос добра ведае. Пасылае апосталаў і кажа, што не ўсе вас прымуць. Пра гэта не трэба турбавацца. Часамі гэта можа замыкае нейкім чынам нашыя сэрцы, можа не адзін раз мы ўжо паспрабавалі паразмаўляць, сказаць, падбадзёрыць, а з іншага боку няма прыняцця. Пра гэта Езус кажа сёння ў Евангелі. Не турбуйся гэтым. Пакінь прастору дзеяння Богу. Ты зрабі сваё. Бог не ўвойдзе, Бог цябе пасылае, каб ты быў прыладай Яго міласэрнасці, Яго дабрыні. Калі мы чытаем пра святых, можа здавацца, што гэта былі нейкія асаблівыя людзі. Разважаем постаць святога Францішка. Усе яны мелі свае слабасці, мелі свае цяжкасці, перажывалі таксама свае крызісы і выпрабаванні. Адрозненне было ў тым, што яны заўсёды давяралі Пану Богу, не страцілі давер у Божую прысутнасць і ў Божую моц. Святы Францішак не ведаў, што ён стане вялікім святым. Святы Францішак проста кожны дзень казаў Богу так. І менавіта гэта змяніла свет. Свет, у которым ён жыў. Таксама і мы, паводле прыкладу святога Францішка, хочам праз сваю прастоту, вернасць і дар надзеі змяняць свет, у якім мы жывем. Што Христос кажа сёння мне, кожнаму з нас? Пасля гэтых разважанняў, пасля гэтых рэкалекцый у дарозе хочам паставіць сабе некалькі пытанняў. Да чаго Пан мяне кліча? Які крок на вяртанне я павінен сёння зрабіць? Каго я павінен прабачыць? Якую службу, якое служэнне магу распачаць? Як магу больш актыўна удзельнічаць у жыцці касцёла? Гэта не тэарэтычныя пытанні. Гэта пытанні жыцця. Менавіта ад адказу на іх залежыць, ці прынясуць яны добры плён. Таксама, ці гэтыя рэкалекцыі прынясуць добры плён у маім жыцці, у жыцці майго асяроддзя. Дарагія браты і сёстры, мы кожны дзень чуем словы, которые кажа Бог Францішку і кожнаму з нас. Ідзі і адбудуй мой касцёл. Сёння мы ўжо разумеем, што гэта заклік скіраваны не толькі да святога Францішка, ён скіраваны да кожнага з нас. Калі будзе такім, касцёл будзе такім, якім будзем мы. Яго будучыня залежыць ад нашай вернасці, яго сіла залежыць ад нашай святасці, яго прыгажосць залежыць ад нашай любові. І таму сёння Христос яшчэ раз гаворыць кожнаму з нас: ідзі, не бойся, не адкладай, не шукай апраўданняў, ідзі і будуй мой касцёл. Там, дзе я цябе паставіў, там, дзе я даў табе місію. Пане Езу Хрысте, просім Цябе, дай нам адвагу і мужнасць прыняць Тваё Слова, пачуць яго вельмі глыбока і асабіста. І дай нам таксама патрэбная умеласць і мудрасць адказаць на Тваё Слова. Не толькі жаданнем сэрца чи душы сваёй, але канкрэтнай практыкай жыцця. Каб мы сапраўды, так як Марыя, кожны дзень адказвалі Табе так. Каб мы знайшлі сваё месца ў касцёле, каб мы верна выканалі і выконвалі місію, да якой нас клічаш, каб мы былі жывымі і дзейснымі будаўнікамі Твайго касцёла. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому.